30 ліпеня аўторак у эфіры Белсадзум, Віталь Бабін, вітаю гаспадарства. Навіны і аналітыка, размаўляем пра важнае, і сёння ў нас. Рыка Крыгер, якога прыгаварылі ў Беларусі да расстрэлу, напісаў прашэнне на імя Лукашэнкі. Дыктатар з гэтай нагоды сабраў нараду. Тым часам палітвязняў масава прымушаюць пісаць прашэнні дзеля памілавання. Тым, хто адмаўляецца, пагражаюць новымі крымінальнымі справамі. Пуцін і Лукашенко ствараюць адзіны энергарынак. Што гэта будзе азначаць для беларусаў? Грамадзянін Нямецчыны Рыко Крыгер, якога асудзілі ў нашай краіне да смяротнага пакарання, звярнуўся да Лукашэнкі з прашэннем аб памілаванні. На адмысловай нарадзе дыктатар папрасіў датычных да разгляду крымінальнай справы асобаў дапамагчы яму прыняць рашэнне. Вы, люди, непосредственно причастны к рассмотрению этого дела. И следователь наш, и адвокат, который, я так понимаю, защищал Рика Крыгера в суде. Ну и человек, который первым мне доложил о том, что у нас совершено соответствующее диверсионное действие, которое, к счастью, не привело к гибели людей. Но и не только там, насколько я знаю, суд вменил ему в вину не только это правонарушение. Поэтому я вас попрошу, вы меня проинформируйте, прежде чем я буду принимать решение по данному вопросу. Тым часам палітвязняў масава прымушаюць пісаць прашэнні на памілаванне. Паводле праваабаронцаў вясны у Новаполацкую калонію размаўляць з палітвязнямі прыязджаюць прадстаўнікі Менскай пракуратуры. Датычыць гэта толькі асуджаных на невялікія тэрміны. У некаторых калоніях за адмову пісаць прашэнне палітвязняў змяшчаюць у ШИЗА, а некаторым пагражаюць новай крымінальнай справай за злоснае непадпарадкаванне. Таксама пра масавы збор прашэнняў на памілаванне ад палітвязняў у калоніях, турмах і на хіміі паведаміла ініцыятыва «Дысідэнт Бівай». 3 ліпеня на волю паводле амністыі выйшлі 18 палітвязняў, сярод іх 4 жанчыны і 14 мужчынаў, у тым ліку хворы на рак Рыгор Кастусёў. Некаторыя палітвязні не пагадзіліся з умовамі вызвалення і адмовіліся выходзіць. З намі на сувязі Леонид Судаленко, праваабаронца і былы палітзняволены. Гаспадар Леонид, вітаю вас. Вітаю. Што праваабаронцам вядома наконт калоніяў, дзе палітвязняў уласна прымушаюць пісаць такія прашэнні аб памілаванні, ці гаворка ідзе толькі пра Новаполацкую калонію нумар 1? Ну да, вось та інфармацыя, якая на днямі з'явілася пра чарговы такі чарговы крок наступства на і прымусаў палітвязняў пісаць вось гэтыя прашэнні аб памілаванні. Вось стала вядома вось толькі пра адну калонію, але я скажу, што нават калі я быў у Віцебскай тройцы у 22-м, у 23-м годзе, такое таксама было. Аператыўныя супрацоўнікі вельмі часта былі выпадкі, прям зранку прыбегалі ў атрад профулік пастраення ў лакальным участку, і вось усіх гэтых палітычных такая каманда паступала, хто прызнае віну, крок наперад. То есть аператыўныя супрацоўнікі заўсёды працавалі з палітычнымі не толькі ў бок прызнання іх віны, прымушаючы фактычна прызнаць віну праз псіхалагічны такі ціск, так. Але вось і прашэнні пра памілаванне ўжо з'явіліся. У мой час прашэнняў пра памілаванне не было, толькі прызнанне віны. Быў ціск пра прызнанне віны. Вось. Розныя метады ўжываюць там аператыўныя супрацоўнікі. І кнут, і прянік. Камусьці пакажуць прянік, дадатковае спатканне дадуць. І чалавек гатовы і прызнаць віну, і напісаць прашэнне на памілаванне. Для мяне, напрыклад, у той час напісаць прашэнне пра памілаванне гэта была такая чырвоная лінія, таму што фактично я повинен был признать вину и признать то, что правоабарончая дзейнасць равнозначна криминальному злочинству. И это фактично перечеркнуть усё свое жыццё, потому что я амаль больше половины своего жыцця займаюсь менавіта праваабаронай. Яшчэ вядома пра тое, што некаторым палітвязням пагражаюць 411 артыкулам. Гэта злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы. Наколькі гэтая масавая з'ява?
Да, я скажу, што гэта вельмі масавая з'ява, і гэты артыкул з'яўляецца такім інструментам для тых жа супрацоўнікаў калоній, для аператыўнікаў, каб ціснуць на таго ці іншага палітвязня. Яны злоўжываюць гэтым артыкулам, вельмі шырока яго трактуюць. Вось, і, канешне, пагроза яго ўжывання вісіць над кожным палітычным вязнем. Безумоўна, у мяне, напрыклад, таксама быў статус злоснага парушальніка, калі мне накідалі адзін за адным 7 парушэнняў цягам года, да? Вось, і, безумоўна, я з такім статусам злоснага парушальніка, які не стаў на шлях выпраўлення і вызваляўся, так? І я да апошняга дня не верыў у тое, што мяне вызваляць і не прыменяць вось гэты рэпрэсіўны, безумоўна, 411 артыкул крымінальнага кодексу. То бок, ён ўжываецца вельмі проста. Калі адміністрацыя калоніі цябе ахарактарызавала ці атэставала як злоснага парушальніка, дала 2 і больш парушэння цягам году, то ўсё, гэты артыкул можа, суд жа не будзе разбірацца, чаму той ці іншы чалавек з'яўляецца, не падпарадкоўваецца адміністрацыі. Калі адміністрацыя напісала, суд, як правіла, аўтаматам гэта бярэ пад казырок, і вось мы бачым на практыцы злоўжыванне вось гэтага артыкула. Патрэбна яго адмяняць як мага хутчэй, вось гэты артыкул, таму што ён дакладна вядзе да злоўжывання з боку супрацоўнікаў адміністрацыі. Некаторыя палітвязні адмаўляліся пісаць прашэнне аб памілаванні, бо, уласна, не пагаджаліся на ўмовы, якія ім прапаноўвалі. Пра якія ўмовы можа ісці гаворка? Ну, які умовы, мне невядома пра умовы, якія ставяць сёння, да? Но я магу так здагадвацца, што вось пішы прашэнне аб памілаванні, тады да цябе зноў жа не будзе ужыты, напрыклад, вось гэты сумнавядомы 411 артыкул, так? Ты па званку тады вызваліся, а можа пашанцуе, такі прэзідэнт пападзеш у число тых шчасліўчыкаў, да, якіх прэзідэнт памілуе. Таксама ж ёсць іншыя там моманты, калі аператыўнікі могуць табе проста порціць жыццё. Асуджанага могуць паставіць на палепшаныя ўмовы адбыцця пакарання, даць яму дадатковыя спатканні з сям'ёй, даць дадатковыя магчымасці атаваркі ў краме, дадатковыя званкі блізкім. Вельмі там шмат такіх вось чупа-чупсаў, да, якімі гандлюе аператыўны супрацоўнік у размовах з палітычнымі вязнямі. На ваш погляд, спадар Леонід, чаму ўлады, уласна, ідуць на гэта, чаму прымушаюць пісаць такія прашэнні і чаму менавіта прымушаюць пісаць тых, у каго хутка сканчваецца тэрмін зняволення? Ну, гэта вядома, дзеля чаго гэта робіцца. Дзеля таго, каб калі чалавек прызнае віну, калі ён піша прашэнне на памілаванне да прэзідэнта, у першую чаргу ён павінен там напісаць: я віну прызнаю і глыбока раскайваюсь, так, глыбока раскайваюсь. І, канешне, калі чалавек прызнае віну, то ён потым уже нідзе не зможа казаць пра сваю невінаватасць, пра тое, скардзіцца далей. Вось, і прыйдзе жа час, калі ў краіну вернецца канстытуцыйная законнасць, так, а разам з ёй багата хто вернецца з рэпрэсаваных і будзе патрабаваць аднаўлення справядлівасці. Вось, і ўлада гэта добра ведае, і тыя ж людзі ў судзейскіх мантах, якія сёння выносяць вось гэтыя прыгаворы, яны ж таксама ведаюць, што не можа быць такое, каб у Беларусь не вярнуўся закон і канстытуцыя. Усё вернецца, і тады прыйдзецца адказваць за тое, што яны рабілі вось у час беззаконня ў краіне, у час масавых рэпрэсій палітычных на Беларусі. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Усяго найлепшага. У Беларусі затрымалі 4 маладых людзей, якія прыехалі ў краіну з Латвіі. Меркавана, прычынай стала марыхуана, якую нібыта знайшлі ў машыне прыезджых. Выданне Дэлфі паведамляе, што маладзёны прыехалі на фестываль «Віва Браслаў». У Міністэрстве замежных спраў Латвіі настойліва рэкамендуюць грамадзянам устрымацца ад паездак у Беларусь. Пра іншыя навіны ў нашым кароткім аглядзе.
У Венесуэле выбухнули массовые протесты супраць фальсификации президентских выборов. Улады обвестили, что дзейны президент Мадуро набрал 51% голосов, хотя незалежные пытания давали 60% ягоному супернику Эдмундо Гонсалесу. Сутыкненне пратэстоўцаў з сілавікамі адбываецца на вуліцах як Каракасу, так і іншых гарадоў. У адным з іх дэманстранты павалілі помнік былому прэзідэнту Уго Чавесу. Венесуэла адклікае сваіх дыпламатаў з Аргентыны, Чылі, Перу ды іншых краінаў, што не прызналі выбараў. Польшча прызнала праездны дакумент беларуса аналагам пашпарту. Яго могуць атрымаць беларусы, у якіх тэрмін беларускага пашпарту скончыўся, а магчымасці замяніць яго няма. Пра гэта Цэнтру беларускай салідарнасці паведамілі ў МУС Польшчы. Цяпер беларусы могуць карыстацца польскім праездным дакументам для пацвярджэння асобы ў адміністрацыйных органах, банках ды прымінанні мяжы. Стыхія працягвае ствараць праблемы для беларусаў. Праз цыклон, што прынёс у краіну моцны вецер, цягам мінулага дня адбыліся адключэнні электрычнасці ў амаль 2000 населеных пунктаў. Найбольш пацярпелі цэнтральныя раёны краіны. Ёсць і параненыя. У Бабруйску дрэва звалілася на жанчыну. Яна шпіталізаваная. Жыхар Слуцку замовіў брату на дзень нараджэння фэйкавае затрыманне. У здымках роліка удзельнічалі сябры слуцкага клубу гідраболу, аднаго з падвідаў пейнтболу. У міліцыі жарт не ацанілі. Мужчыну знайшлі і затрымалі рэальныя сілавікі. У дачыненні героя ў відэа склалі пратаколы за дробнае хуліганства. Сёння раніцай адбылася тэлефонная размова паміж Лукашэнкам і кіраўніком кампаніі «Роснефть» Ігорам Сечыным. Паводле прэс-службы дыктатара, размова пра перспектыву супрацы Беларусі з расійскай кампаніяй адбылася з ініцыятывы расійскага боку. Напярэдадні Лукашенко заявіў, што падчас апошняй сустрэчы з Пуціным на Валааме яны абмяркоўвалі цэнаўтварэнне для нафты, а таксама спагнанне кампаніі «Роснефть» перадаплаты за пастаўкі сыравіны ў Беларусь. Расійскі прэзідэнт нібыта быў здзіўлены, што «Роснефть» патрабуе ад Беларусі перадаплаты. Таксама стала вядома, што Расія і Беларусь плануюць стварыць аб'яднаны рынак электраэнергіі ў межах саюзнай дзяржавы. Уладзімір Пуцін ужо падпісаў адмысловае распараджэнне, дакумент апублікаваны на партале прававой інфармацыі Расіі. Раней праект дамовы наконт супольнага энергарынку ухваліў урад. З намі на сувязі Геннадзь Рабцаў, эксперт у галіне энергетыкі. Спадар Геннадзь, вітаю вас. Здравствуйте. Скажите, вось гэта дамова аб аб'яднаным энергетычным рынку. Што яна азначае на практыцы? Ці гэта будзе таксама нешта падобнае па коштам на электраэнергію для расейцаў і беларусаў, ці нешта яшчэ? Теоретически это должно означать именно формирование рынка, где цена на электрическую энергию должна определяться исходя из реального спроса и предложения. Однако, поскольку в Белоруссии существует лишь одна компания, государственная компания, контролируемая государством Белэнерго, которая в себе аккумулирует все, начиная от генерации, заканчивая сбытом, то фактически, если и будет рынок, то этот рынок будет образован Гентерау. Какими могут быть при этом рыночные цены, сказать сложно. Тем более, что Беларусь оказывается в достаточно сложной ситуации, поскольку, несмотря на ее энергоизбыточность, то есть электрической энергии после запуска Белорусской АЭС становится много, и стало много, и будет еще больше, но вот цена этой электрической энергии фактически будет определяться ценой российского газа для белорусских ТЭС, и ценой кредитов, на которые была построена атомная электростанция. Так что вот это общее или единое ценообразование, оно, скорее всего, будет выгодно в первую очередь российской стороне, а не белорусской. Точно так же, как это произошло, например, на рынке природного газа, который изначально задумывался как такой, чтобы сделать в том числе и для Беларуси цены внутрироссийские на природный газ. А оказалось, что это нет. И Беларусь все равно получает этот самый газ по цене значительно выше, чем в соседних российских регионах.
Яшчэ одно пытанне, якое зараз урады Беларусі і Расіі абмяркоўваюць, гэта кошты на нафту. Напярэдадні Александр Лукашенко паведамляў, што гэта было прадметам перамоў у Расіі, калі ён туды ездзіў. І раней Беларусь патрабавала змяніць формулу цаны на расійскую нафту. Што гэта за формула, чаму Беларусь дамагаецца яе змяніць нейкім чынам? Это уже достаточно давний спор, и он касается, по большому счету, не формулы и не объемов. Он касается вопроса о том, где будет формироваться центр получения прибыли на производимые в Белоруссии на двух крупнейших и очень совершенных заводах по переработке нефтяного сырья и Мозырского, и Новополоцком. И вот тогда, когда были открыты для Белоруссии все западные границы, когда она могла торговать и с Европой, и с Украиной этими самыми нефтепродуктами, эта ситуация всех устраивала, так как имеющие свои пакеты акций на белорусских предприятиях российские нефтяные компании, они получали сверхприбыли от торговли такими нефтепродуктами. Сейчас же, когда на границе, на западной границе и на южной, понятно, границе поставлен железный занавес, Беларуси ничего не остается, как пытаться выторговать для себя хотя бы что-то, чтобы хоть какие-то деньги оставить для, ну, будем, скажем так, для формирования бюджета. Поскольку сейчас единственное место, куда можно экспортировать топливо, это Российская Федерация с ее ценами, которые, мягко говоря, опять же определяются далеко не реальным соотношением между спросом и предложением, а хотелками федерального правительства Российской Федерации и крупнейших нефтяных компаний Российской Федерации, в первую очередь той же самой Роснефти. Разам з тым, гаворка шлася таксама пра перадаплату за нафту. Гэтага нібыта патрабуе расійскі бок, і Лукашенко і Путін, маўляў, абурыліся гэтымі фактамі. Але што на практыцы? Ці Крэмль пойдзе ў дадзеным выпадку на саступкі і пра якія сумы перадаплаты можа весціся гаворка? Ну, я не думаю, что там будут какие-то уж серьезные уступки белорусской стороне. Просто если и будет разговор об уступках, то о чем-то, в чем Беларусь сдаст назад, общественность не узнает. И опять же, вот это желание договориться в неофициальной обстановке, там где-то на Валаме или где там они целовали ручки так называемых священников, ну вот это свидетельствует о том, что официально никто из руководителей двух государств не хочет выносить на обсуждение реальный предмет торга. И это, к сожалению, является характерной чертой всех государств с авторитарной или тоталитарной политической системой. Когда вместо того, чтобы обсуждать реальные цены, реальные условия, реальные контракты, решения, которые касаются национального достояния, принимаются кулуарно, за чашечкой или стопочкой или стаканчиком чего-нибудь. На ваш погляд, у дадзенай сітуацыі, якія варыянты застаецца Беларусі і ўраду Лукашенка, каб зарабляць хоць нейкія грошы вось на энергетычных ресурсах у сённяшняй ситуации? Ну, единственный выход – это действительно попытаться выторговать для себя достаточно привлекательные
цены на сырье. Это относится и к нефтяному сырью, и к природному газу, и к другим видам сырья, и используя более совершенные предприятия, а целый ряд предприятий в Беларуси действительно являются образцом для подражания для абсолютного большинства предприятий Российской Федерации, так вот, используя возможности этих предприятий, попытаться получить продукт более высокой добавленной стоимостью, чтобы хотя бы часть прибыли оставить для развития государства, для выполнения социальных обязательств, от которых зависит очень многое, в том числе и поддержка нынешней власти в глубинке, которая по большому счету определяет вот эти цифры, которые время от времени публикуются белорусским агентством Белта. Спадар Геннадий, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Беларускі мастак-акцыяніст Алексей Кузьміч намагаўся раскапаць магілу Вінсента ван Гога. Ён з рыдлёўкай увесь у белым прыйшоў на могілкі ў Францыі, дзе пахаваны славуты нідерландскі мастак, і заклікаў таго вярнуцца, бо, маўляў, сапраўдных жывых мастакоў не засталося. Фрагмент новага перформансу беларускага акцыяніста вашай увазе. Artist, get up! Van Gogh! Artist! Nor line with grass, your burned listless road. I didn't try to soothe your weary feet, unlace your boots, still dusty from the street. I didn't wet your cracked lips with dew, and failed to take your gun, although I knew that cypress tree that never is the same, contorted is a twisted, tortured flame. Your Persian yellow chrome and Persian blue. How could I be myself, if not for you? Van Gogh! Bring us back! І яшчэ адзін перформанс, гэтым разам у расійскай глыбінцы, дзе адбыўся арт-фестываль «Архастаяние». Адзін з самых яркіх момантаў – выступ аматарскага жаночага хору з песняй «Прекрасная далёка», прысвечанай, паводле арганізатараў, будучыні і дарозе наперад. Настрой фестывалю вашай увазе. Мы были октябрятами, мы были пионерами, мы были комсомольцами, и мы были членом партии. Представляете, сколько мы в жизни прошли? А вот сейчас дорога большая нашей жизни. Да. И мы ее прошли. И мы ее прошли, и вас радуем. Дуня, зачем, Дуня, сарафан, сарафан. Как будто бы создали им какой-то единый праздник, когда все ДК Калужской области собираются, и в этот момент я понимаю, что, наверное, когда-то и мы лет через 40-50 будем в этом же состоянии, когда для нас будет просто нереальным счастьем приехать на фестиваль. Такім быў сённяшні дзень. Дзякую за вашу увагу і упадабанні. Больш інфармацыі ў нашых сацыяльных сетках. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.